У апошні час праца ў сферы сельскай гаспадаркі не асоба запатрабаваная. Працоўны дзень ад відна да відна, а ўмовы працоўных не заўсёды самыя лепшыя. Аднак хлеб і малако мы практычна штодня прывыклі купляць у крамах, але мала хто задумваўся, якой цяжкай працай дастаюцца гэтыя запатрабаваныя сельгаспрадукты. Наша здымачная група акунулася ў працоўныя будні людзей, чыімі працавітымі рукамі на нашых сталах кожны дзень свежае малако, смятана, тварог і іншыя карысныя прадукты. Малочна-таварны комплекс Рамшына закрытага акцыянернага таварыства «Палыкавіцкая». Тут працуюць 23 чалавекі. Усе яны адна вялікая сям'я, а іх падапечныя – гэта цяляты, бычкі і каровы, за якімі яны даглядаюць круглыя суткі. На сегодняшний день у нас на комплексе 652 головы дойных коров. Из них 454 доятся. Всего поголовье по комплексу 1669 голов. Вот 652 дойных коров і 1017 молодняка. Аб якаснай працы ўсяго калектыву судзяць па выкананні паказчыкаў па вытворчасці малака, удоі на каровы, выбыцця жывёлы і многіх іншых. На жаль, не ўсе сельгасарганізацыі ў нашым раёне дасягаюць высокіх узроўняў паказчыкаў, у іх ліку і Палыкавіцкая, і на гэта ёсць шэраг прычын. По надою молока у нас на сегодняшний день 71% к уровню прошлого года. Причины недополучения приплода. Вот у нас с начала года получено 295 голов приплода. До конца года еще мы планируем получить 285 голов. Еще отсутствие, вот пока не началась уборочная, отсутствие концентратов. Вот сейчас понемножку появились концентраты, понемножку начали пробавлять. Вот сегодня, на сегодняшний день, к прошлому дню, плюс 200 литров молока. Резервы у нас есть, и мы планируем как можно быстрее выйти на должный уровень. Ну, то есть, чтобы было 100%, даже больше к уровню прошлого года. Ёсць пытанні і да якасці кармоў, бо ад іх наўпрост залежыць надоі малака. На сённяшні дзень на комплексе надоюваюць 11 кг малака на карову ў суткі. У планах павялічыць гэты паказчык да 16. Немалаважную ролю ў вытворчасці малака адыгрываюць паказчыкі па прыбаўленні, захаванасці і выбыцці пагалоўя жывёлы. По привесам, среднесуточный привес у нас 413 грамм, что минус 177 грамм к уровню прошлого года. Пали, также за ним имеем концентратов. Сейчас мы планируем все наверстать, нагнать. Что касается выбытия, у нас с начала года 55 голов падежа, что плюс 36 голов к уровню прошлого года. Прирезки 9 голов, минус 9 голов к уровню прошлого года. Асаблівую ролю на комплексе надаюць лячэнню хворых жывёл. Для увеличения производства молока ежемесячно проводим исследования на скрытые маститы. Лечение копыт мы занимаемся раз в полгода, приезжают у нас ортопеды. В этом месяце исследовали на маститы. У нас было 13 клинических и 23 субклинических. Коровы отделенные в отдельную секцию, проводим лечение. Что касается копыт, для оздоровления выпасаем, выгоняем на пастбище. Тоже, конечно, пролечиваем. Залог бяспековай працы і якаснага выканання паказчыкаў на комплексе – гэта здаровае пагалоўе маладняку. Літаральна нядаўна на малочна-таварным комплексе дабудавалі новы профилакторий. У нас полностью соблюдается система пусто занята, чтобы разорвать вот эту цепочку бактериальную. Для каждого теленка у нас индивидуальный станочек. Станки обрабатываются, делается дезинфекция, периодически чистится. Делается все для того, чтобы животное росло здоровым и, конечно, не было падежа. Як бачым, праблемных пытанняў на комплексе нямала. Аднак іх рашэнне напрамую залежыць і ад работнікаў комплексу, і ад яго кіраўніцтва, і ад кіраўніцтва гаспадаркі ў цэлым. Сярэдняя заработная плата на комплексе складае парадку 600 рублёў. Яе, вядома ж, трэба зарабіць. А на гэта ўплывае ў першую чаргу якаснае і добрасумленнае выкананне работнікамі комплексу сваіх службовых абавязкаў, а таксама дасягнення ўсіх даведзеных паказчыкаў.